Тема нашого урока – порядок слов у сказі. Логічний натиск. Ознайомлення. На уроку ми познайомимося з прямим і адворотним порядком слов. Ролі логічного натиску у сказі. Будемо ведати, як використовувати порядок слов, інтонацію і логічний натиск для вираження мети виказування. Парадок слов – гэта размяшчэнне членаў сказа ў моўным выказванні. У беларускай мове кожны член сказа прамы парадок слоў так вызначае месца членаў сказа ў яго структуры. Дзейнік звычайна ставіцца перад выказнікам. Дапасаванае азначэнне перад паясненым словам. Недапасаванае азначэнне пасля паясненага слова. Акалічнасць спосабу дзеяння перад выказнікам, а іншыя акалічнасці і дапаўнення пасля выказніка. Прамы парадак слоў часцей уласцівы для навуковага і афіцыйнага стыляў маўлення. Веданне асноўных пазіцый членаў сказа неабходна для правільнага інтанавання, выбару месца лагічнага націску ў сказе. Разгледзім прыклад. Празрыстае паветра лесу густа напоена сасновым пахам. Паветра – дзейнік, напоена – выказнік. Дапасаванае азначэнне «празрыстае» стаіць перад паясненым словам «паветра». Недапасаванае азначэнне «лесу» стаіць пасля паясненага слова «паветра». Акалічнасць спосабу дзеяння «густа» стаіць перад выказнікам «напоена». Дапаўненне пахам стаіць пасля выказніка. Дапасаванае азначэнне сасновым стаіць перад сваім паясненым словам пахам. У маўленні прамы парадак слоў можа парушацца. Змяненне прамога парадку слоў называецца адваротным парадкам слоў або інверсіяй. Член сказа, які стаіць на нязвыклым месцы, атрымлівае дадатковую сэнсавую і выяўленчую нагрузку. Прыклад сказа з інверсіяй. Шчасце прыносіць дзіця. Адваротны парадак слоў робіць значным інверсіраваны член сказа. Ён становіцца важным у паведамленні, у вусным маўленні. Падкрэсліваецца лагічным націскам. Так у нашым прыкладзе узмацняецца сэнсавая роля дзейніка дзіця і дапаўнення шчасця. Ад парадку слоў можа залежыць сэнс выказвання і сінтаксічнае значэнне членаў сказа. Адваротны парадак слоў або інверсія часцей уласцівы мастацкаму стылю маўлення. Разгледзім ролю інверсіі. Інверсія выдзяляе найбольш важныя па сэнсе члены сказа. Перадае пытанне і ўзмацняе эмацыянальную афарбоўку маўлення. Узмацняе сэнс галоўных членаў сказа і азначэння. Паважаныя васьмікласнікі, каб замацаваць веды па тэме, выканайце практыкаванне 97-е па ўмове. Пастаўце, калі ласка, відэа на паўзу і папрацуйце самастойна. Праверым практыкаванне.
Ва ўсіх прыведзеных прыкладах парушэнне парадку слоў прыводзіць да змены сэнсу сказаў, скажэння яго. Выпраўленыя сказы будуць выглядаць так. У вялікім асартыменце на рынку для жанчын ёсць біжутэрыя замежнай вытворчасці. Брат разам з дзядулем пасадзіў каліну. Што дапамагаюць аўтару перадаць гэтыя мастацкія прыёмы? У гэты перыяд у рэках і вадаёмах краіны лоўля рыбы ўсімі спосабамі забаронена. Хлопчык азірнуўся назад і ўбачыў крыўдзіцеля на галаву вышэйшага за яго. Лагічны націск, узмацненне голасу на самым значным слове ці спалучэнні слоў у межах сказа абазначаецца знакам, які вы бачыце на слайдзе. Разгледзім прыклады. Дзядзька едзе ў Вільню. Дзядзька едзе ў Вільню. Дзядзька едзе ў Вільню. У першым сказе паведамляецца, што едзе дзядзька, а не хто іншы. У другім, што дзядзька едзе, а не ідзе пехатой. У трэцім, што едзе ў Вільню, а не куды-небудзь у іншае месца. Калі лагічны націск падае на слова, якое стаіць у пачатку або сярэдзіне сказа, то інтанацыя становіцца больш напружанай, а сам лагічны націск больш моцным. Уменне выдзяляць голасам найбольш значнае ў сказе – неабходная умова выразнага вуснага маўлення. Інтанацыя – сродак вуснага маўлення, які служыць для перадачы сэнсу выказвання, а таксама пачуццяў і настрою моўцы. Асноўнымі элементамі інтанацыі з'яўляюцца пауза, лагічны націск, мелодыка, павышэнне і паніжэнне голасу. Так, у адпаведнасці з умоўнымі абазначэннямі, наступны сказ будзе гучаць такім чынам. Чалавек без дабрыні, без вады калодзеш. Выказнікам робіцца невялікая пауза. Састаў выказніка вымаўляецца з паніжэннем голасу. Напрыклад, лёгкі вецер нясе пах спелай збажыны. Жыццё – гэта мудрасць. Пытальныя сказы характарызуецца павышэннем тону на слове, у якім заключаецца пытанне. Параўнайце. Вы едзеце ў вёску? Вы едзеце ў вёску? Вы едзеце ў вёску? Пабуджальныя сказы, у якіх змяшчаецца загад, вымаўляюцца высокім тонам, з вялікім напружаннем. Слухаць маю каманду. Без каманды не страляць. Сказы, у якіх змяшчаюцца парада, просьба або пажаданне, вымаўляюцца больш нізкім тонам, з меншым напружаннем. Ну а цяпер, дзеткі, ідзіце абедаць. Па абедзе збярыцеся і прынясіце свае кнігі. А зараз, каб замацаваць веды па тэме,
выканайце практыкаванне 99. Пастаўце, калі ласка, відэа на паўзу і папрацуйце самастойна. Праверым практыкаванне. У адпаведнасці з памятамі, якія абазначаюць паўзы, лагічны націск, інтанацыю, прыказка будзе гучаць так. Як дай, то не дачувае, як на, то абедзве рукі працягвае. А зараз, каб праверыць, як вы засвоілі тэму парадак слоў у сказе, лагічны націск, азнаямленне, выканайце тэставую работу –